Лукашенко і Путін абмяркуюць вось у бліжэйшы час патрабаванне Зеленска на працягу тыдня дэмантаваць так званыя рэтрансляторы на тэрыторыі Беларусі, што дапамагаюць расійскім дронам. Не толькі дронам біць па Украіне. Гэта сказаў Пескоў, прэс-сакратар Пуціна. Скажыце, калі ласка, як вам падаецца, ці абароніць Расія Беларусь у гэтым выпадку? Я думаю, што Лукашэнку давядзецца самому найперш выкручвацца з гэтай сітуацыі. Магчыма, ён ужо перагутарыў з Пуціным, і я думаю, не толькі з Пуціным, ён і з Кіевам падтрымлівае сувязь. Дарэчы, Зеленскі сказаў, што на пачатку былі такія негалосныя, непублічныя кантакты, і гэта невялікі сакрэт ён адкрыў, і раней праточваліся звесткі, што паміж спецслужбамі Украіны і Беларусі ідзе нейкі абмен інфармацыяй, ёсць нейкія кантакты. Зрэшты, нават той самы абмен ваеннапалоннымі на беларускай тэрыторыі быў бы без гэтага немагчымы. Яшчэ болей, я думаю, што Лукашенко ўжо і з людзьмі Трампа звязаўся, а можа і з тым самым Макронам, які яму не так даўно тэлефанаваў. Ён падключыць да гэтай праблемы, да таго, каб развязаць неяк гэты вузел, разруліць гэтую сітуацыю ўсіх, каго толькі магчыма. Таму што, канешне, Лукашенко тут вельмі баіцца, ён разумее, што уступленне беларускага войска ў вайну з Украінай, гэта такая брама ў пекла для яго. Канешне, гэта і для ўсяго беларускага народа будзе трагічным паваротам сюжэту, але Лукашенко, натуральна, найперш клапоціцца пра сваё і палітычнае выжыванне, і нават фізічнае, таму што мы ж памятаем гэтыя наўпроставыя адкрытым тэкстам пагрозы з боку галоўнага дранавода Украіны, які мае пазыўны «Мадзяр». Так ці абароніць Пуцін Лукашенко, бо я ж пайшоў да яго за дапамогай. Мы запыталі ў нашых гледачоў сёння у апытанкі, защитит ли Россия Беларусь. 40% наших зрителей написали: ой, они Москву не могут защитить. 33% говорят, пригрозят ядеркой, избитый штамп. 20% выразят озабоченность, привыкайте. И 8% да, вось вот потянут армию, технику. Як-то не наши гледачи не вельмі. Вы кажаце, што яму самому прыйдзецца неяк круціцца. А якое рашэнне будзе? Ён адцягне ўсё ж такі ад рэтрансляторы ці не? Вось давайте, мы Лукашенко Александр Григорьевич. Якое рашэнне нам прыняць зараз? Канешне, яшчэ раз падкрэслю, што для яго на першым плане сваё выжыванне палітычнае і фізічнае, нават калі у пэўнай ступені гэта будзе страта твару. Але я думаю, ён пастараецца неяк непублічна вырашыць з Украінай гэтае пытанне, пачаць перамовы. Гэта з аднаго боку. А з іншага боку, ён, дарэчы, вось тут я трошки пераскочу, хачу згадаць нядаўняе інтэрв'ю Лукашэнкі тэлеканалу «Аль-Арабія», якое нарабіла шмат шуму. Дык ён там, гэта той выпадак, калі ён даволі шчыра пераказваў сутнасць сваіх гутарак з Пуціным, ці варта ўступаць у вайну беларускаму войску, і, маўляў, Пуцін прыйшоў да высновы, што будзе болей мінусаў, чым плюсаў. Я думаю, што гэта сапраўды так, і, канешне, Лукашенко найперш пераконваў Пуціна, што хіба табе будзе лепей, калі размалоцяць маю армію, размалоцяць маю прамысловасць, і я табе не змагу нават дапамагаць на тым узроўні, як цяпер. Мне здаецца, што і вось у гэтыя дні Лукашенко Маскву пераконвае, што лепей неяк, можа, ціха, цішком, не галосна, але саступіць украінцам у гэтым пытанні. Што вам гэтыя там 34 рэтрансляторы стратэгічнага значэння не маюць, а вось калі Мазырскі завод разаб'юць украінцы, то вы без бензіну, без саляркі, ваша войска застанецца. Я думаю, прыкладна такая тут дзейнічае логіка, і мне здаецца, што гэта можа ўсё сысці у такую непублічную галіну, калі і Лукашенко не будзе адкрытым тэкстам казаць, што вось мы там прынялі рэтрансляторы, хаця такога кшталту гучаць заявы. Вось учора міністр абароны Хрэнін ягоную заяву ўся дзяржаўная прэса распаўсюдзіла, падкрэсліў, што мы каля мяжы з Украінай мінімальную колькасць войскаў трымаем. Вальфовіч, дзяржаўны сакратар Рады бяспекі, таксама падкрэсліў, каментуючы вось гэты інцыдэнт
момент расследования инциденту с автобусом, таксама, что никому не удастся уцягнуць Беларусь у войну. Я думаю, что гэты рэфрэн так и будзе паўтарацца, і у выніку можа адбыцца так, что нібыта і беларускі бок нейкіх таких крокаў бачных не зрабіў, але той самы Зеленскі ці нейкі іншы кіеўскі спікер скажа, что пытанне у нас разрульваецца, ідуць перамовы на гэты конт, і ўжо гэта небяспека не актуальная. Угу. Ну, то бок, ведаеце, вось, напрыклад, Мікалай Статкевич піша, што ён упэўнены, што, ну, не тое, каб упэўнены, ён піша, хутчэй за ўсё удар будзе. Таму што ўсё ж такі Расія, ну чаму ён так лічыць? Таму што Расія не дасць, занадта ўж важна для яе мець такія рэтрансляторы, яны не дасць адцягнуць. Вы кажаце, што, ну, я разумею вашу логіку, то бок Лукашенко там, ну, вось тут, ну, палажыце, Владимир Владимирович, на вагу вось адное, другое, ага, з іншага боку, Владимир Александрович Зеленскі, ну, вось мы тут, вой, размаўляем, ну, тут дзе, чуть-чуть, где-то што. Я ўсё это разумею. Але, ну, вайна, і Украіна зараз мае сілу. І нешта мне падказвае, што цацкацца яны не будуць. Вось калі заўтра вайна, калі Украіна ўсё ж такі нанесе гэтыя ўдары, давайте падумаем пра гэта. Што будзе? Вось як Віталь Цыганкоў піша, калі заўтра вайна. І далей. Вось ваше меркаванне. Што будзе? Па-першае, возьму на сябе смеласць прагназаваць з вялікай імавернасцю, што ўсё ж такі беларуска-украінскай вайны не будзе. Ну, адсоткаў на 95 я упэўнены, скажем так. Хоць некалькі адсоткаў застаецца, улічваючы тое, што сапраўды украінцы цяпер на драйве, яны на такім куражы, яны адчулі сілу, яны малоцяць па Маскве, яны да Урала, да Тюменскай вобласці дастаюць. Дык што ім там, гэта Беларусь, гэтыя рэтрансляторы, можа, за 20 кіламетраў ад мяжы, яны гэтымі сваімі FPV-дронамі могуць іх збіць. Хаця, вось глядзіце, калі казаць пра тэхналогію, я, канешне, не вайсковы эксперт, але трошки вось паглядзеў, што украінцы паведамлялі пра папярэднюю гісторыю. Памятаеце, Зеленскі ўжо аднойчы пра гэтыя рэтрансляторы згадваў на пачатку года, здаецца, у студзені ці ў лютым, а праз нейкі час і ён, і потым міністр абароны Украіны Фёдараў сказалі, што нейкім чынам, Зеленскі нават падкрэсліў, не буду казаць, якім спосабам, але гэтыя рэтрансляторы ўжо непрацоўныя, маўляў. Прычым не было адчуваць, каб нейкія дроны заляталі, каб нейкія выбухі былі. Напэўна, гэта было б неяк так ці іначай зафіксавана. Таму ёсць такія версіі, што украінцы маглі гэта дыстанцыйным шляхам зрабіць. Ёсць некалькі варыянтаў, ці сродкамі радыёэлектроннай барацьбы, ці нават украінскія хакеры. Таму што я тут невялікі спецыяліст, але пачытаў, што кажуць спецыялісты, ёсць так званая мэш-сетка, якая каардынуе гэтыя ўдары, і можна нейкімі там праграмнымі сродкамі, карацей, лічбавымі сродкамі яе вывесці з ладу. Таму гэта можа адбыцца з боку украінцаў нават без нейкіх выбухаў, без агню, без дыму. І тады у Мінску зробяць выгляд, што ну нічого такога і не адбылося. І нават калі дапусціць, хоць гэта вельмі мала імаверна, што будзе кінетычны так званы удар дронамі, то я думаю, што Лукашенко, мой прагноз, канешне, рыторыка будзе жорсткая, але разам з тым вось дамінантай будзе гэта думка, што нікому не ўдасца ўцягнуць нас у вайну, нягледзячы вось на гэты подлы удар. Я ўсё ж такі, як мудры кіраўнік, вырашаю, што мы не будзем адэкватна адказваць. Мне здаецца, што тут вось палітычнае выжыванне для Лукашэнкі. Канешне, ён баіцца Пуціна, але за сябе і за сваю сям'ю ён болей баіцца, і гэтыя вось пагрозы Мадзяра ён абсалютна літаральна ўспрымае. Таму я прагназую такі варыянт. Мне хацелася б ва ўсякім разе, каб пайшло па меней канфліктным сцэнарыі. Але ж гэта ўжо ў публічнай прасторы, у публічным полі. Зелянскі гучыць так, што яму ўжо недастаткова, каб яны неяк там скрылі, знялі іх. Ён патрабуе, каб публічнае пацверджанне, што яны не ціхія вось гэтыя нейкія там словы ці яшчэ нешта, публічна, каб яны
прадэманстравалі, што яны знялі гэтыя рэтрансляторы. Вось, ну, ён казаў гэта: здыміце і пакажыце. Як гэта? Ну, ўжо, падаецца, ўсё ў публічнай прасторы. Весь гэты канфлікт у публічнай прасторы. Ці пасля пятніцы нешта зменіцца, і Зеленскі скажа: ну, нешта там адбылося, мы вам не раскажам, што. Вы ведаеце, калі глядзець глыбей, то тут жа праблема пытання не толькі ў гэтых 3-4 рэтрансляторах, якія знаходзяцца ў Гомельскай і Берасцейскай абласцях. Тут я б глядзеў у болей шырокім кантэксце. Ужо толькі лянівы каментатар не сказаў, што з новага года Украіна пачала ўвогуле новую палітыку адносна Беларусі, як адносна афіцыйнага Мінска, так і адносна дэмакратычных сіл. Адно з другім узаемазвязана. То бок, яны, украінцы, па-першае, як мы ўжо з вами вось падкрэслівалі, адчулі сваю сілу, а з іншага боку яны адчулі слабасць Лукашэнкі. Калі раней дамінавала такая логіка, што не трэба злаваць дзеда, карыстаючыся гэтым крылатым выразам, то цяпер яны зразумелі, што дзед баіцца, дзед трасецца, і наадварот, трэба яго запалохваць, каб выціснуць з яго максімум нейкіх саступак. Таму я думаю, што украінцы зацікаўлены таксама ў нейкіх доўгатэрміновых перамовах. Не тое, што вось выкацілі адзін ультыматум, напрыклад, Лукашенко тут пайшоў на папятны, так бы мовіць, і на гэтым усё. Я думаю, што гэта шматступенная тактыка, таму што не выпадкова Зеленскі загаварыў і пра НПЗ, маўляў, вы там паліва расійскаму войску пастаўляеце, і так не мусіць быць, і ўвогуле вялікая частка вашай прамысловасці працуе на вайну, і гэта таксама ненармальна. То бок, украінцы зацікаўлены ў тым, каб паступова метадычна нарошчваць вось гэты ціск. Сёння адно патрабаванне, заўтра другое, потым трэцяе, і такім чынам паступова аслабіць вось тую дапамогу, тое спрыянне, якое рэжым Лукашэнкі аказвае Маскве. Таму я думаю, што на занадта рэзкія крокі і украінскі бок не надта зацікаўлены ісці. Гэта прадуманая тактыка. Я б яе звязваў з прыходам на пасаду кіраўніка офіса прэзідэнта Украіны Кірылы Буданова. Гэта прафесійны разведчык, майстар інфармацыйна-псіхалагічных спецаперацый. Мне здаецца, што вось цяпер разгортваецца менавіта такая спецаперацыя. І гэта далёка не апошні яе этап. Дарэчы, вось выкажу нават крамольную думку, я не здзіўлюся, калі праз нейкі час пасля замірэння нават і беларускі калій пойдзе праз той жа адэскі порт. Я думаю, што Украіна улічвае, што рана ці позна будзе вось нейкая мірная дамова падпісана, і так ці іначай з Беларусю давядзецца жыць побач, будаваць нейкія дачыненні. І таму Кіеў на сёння ён максімальна, ну гэта звычайная перамоўная тактыка, максімальна падвышае свае стаўкі, каб потым з гэтай моцнай пазіцыі весці нейкія перамовы з афіцыйным Мінскам, таму што пакуль што рэальную ўладу ўсё ж такі захоўвае Лукашенко, і так ці іначай трэба будзе з афіцыйным Мінскам, з беларускімі ўладамі дамаўляцца і пра новую архітэктуру бяспекі ў рэгіёне, і, магчыма, пра аднаўленне Украіны. Гэта асобны сюжэт, калі ў двух словах, то, дарэчы, я думаю, Лукашенко ўжо і ў Вашынгтон пазваніў. Глядзіце, калі казаць пра Трампа і ягоную тактыку, вось тут можна правесці паралель, як Трамп мірыў Арменію і Азербайджан. Вельмі просты падыход. Вот давайте збудуем транспартны калідор імя Трампа, ну, канешне ж, гэта безумоўна, пра сябе ён не забыў, і ён будзе яднаць ваши эканамічныя, лагістычныя інтарэсы, і так вы хутчэй памірыцеся. Я думаю, што Трамп праз сваю вось гэтую раду міра можа ажыццяўляць нейкія праекты, якія тычацца пасляваеннай адбудовы Украіны, інтэгруючы ў прыватнасці і Беларусь у гэтыя праекты. Таму тут яшчэ ўсялякія камбінацыі магчымыя, але гэта мы далёка вельмі зазіраем. Я толькі пра тое, што, канешне, модна быць алармістам, ай-яй-яй, заўтра вайна, але я стараюся бачыць некалькі слаёў вось у гэтым сюжэце, і таму я падкрэсліваю, што і Кіеў, і Мінск тут, напэўна, зацікаўлены ўсё ж, каб у выніку выйсці на нейкі дыялог, а не
открыть яшчэ один фронт. Гэта ни Украине, ни Беларусі не патрэбна. Таму што пры ўсёй сіле украінцаў у іх няма лішніх войскаў, і уявіць сабе, што яшчэ 1084 кіламетры мяжы гэта новый паўночны для іх фронт, адкуль набраць ресурсаў. Пры ўсім пры тым гэта дадатковы выклік. Таму я думаю, што ідзе ўсё ў рэчышчы псіхалагічнай вайны, і найхутчэй, што ў такім рэчышчы яно будзе працягвацца і далей. Але ж Александр, украінскі бок ужо казаў, што яны ж спрабавалі дамовіцца па дыпламатычных нейкіх каналах. Але ж гэта не спрацавала, так кажа Зеленскі. Мы спрабавалі з імі і па гэтым канале, і па гэтым канале размаўляць. Але ж яны не слухаюць. Вось таму мы выйшлі ў публічную прастору. І вось толькі з гэтага, вось гэтай рыторыкі і з'яўляецца гэтае пытанне. А што будзе, калі Лукашенко не зробіць тое, што патрабуе Зеленскі? У нас вось Вожг Патрыёт у каментарах піша: калі яны самі здымуць і пакажуць, то гэта ж будзе прызнанне саўдзелу ў агрэсіі. Але ж я не разумею, ці ёсць шанец Лукашэнкі не зрабіць гэта. Ну, калі ўжо дыпламатычны вось гэты дыялог, ну, ён, мне падаецца, скончаны ўжо, калі так кажа Зеленскі. Ну так, Зеленскі адкрыў карты ў гэтым плане, што папярэджвалі не публічна Лукашэнку ні аднойчы, і, відаць, з боку Мінска былі нейкія адгаворкі, што, маўляў, вось у нас жа ёсць старэйшы брат, саюзнік, там усё такое, зразумееце нас, таму і вырашылі падвысіць стаўкі, як я ўжо сказаў, узняць градус вось гэтага напружання. Так што рызыка існуе, і тут, канешне, няўдзячная рэч рабіць пагрозы, у якой форме Лукашенко можа саступіць, але мне здаецца, ўсё ж таки болей імаверна, што ён так ці іначай саступіць. Перавядзе гэта ў рэчышча нейкага торгу, нейкіх далейшых перамоваў. І, магчыма, будзе зроблена заява з абодвух бакоў, што робіцца, ідзе дыялог і робіцца ўсё, каб зняць напружанасць, каб гэта не стала такім казус белли. Яшчэ трэба ўлічваць, мне падаецца, расійскую зацікаўленасць, таму што Украіна яе ўлічвае, таму што калі будзе нейкая пагроза, нейкі удар па тэрыторыі Беларусі, ўсё ж такі згодна ўсім гэтым дамоўленасцям саюзным, Расія абсалютна легітымна ўводзіць войскі і пачынае там рабіць усё, што пажадае пад марачкай, ну мы ж тут вось саюзнікаў абараняем, так? Ну, то бок, для Украіны гэта таксама будзе такім, ну, я не хочу сказаць нечаканасцю такой, але ну, гэта не тое, чаго хацела б Украіна, падаецца. А расейцы сядзяць і чакаюць гэтага моманту, не? Можа, гэта расейцы эскаліруюць увогуле ўсё это? Ну, про Украіну так, тут я згодны, я ўжо сказаў, што ў іх няма ресурсаў дадатковых, каб адкрываць яшчэ адзін фронт. Менавіта таму я спадзяюся, што гэта будзе нейкімі дыпламатычнымі сродкамі вырашацца вось гэта калізія. Але ведаеце, насуперак вось гэтаму стэрэатыпу, і Зеленскі гэта паўтараў, што Москва хоча ўцягнуць Беларусь у вайну глыбей. Я думаю, што ў Москве так, там ёсць гэтыя адмарожаныя турбопатрыёты, якія заўжды крычаць, што трэба ўжо даўно і ядзеркай бабахнуць, што мы там у белых пальчатках ваюем, маўляў, гэта белыя пальчаткі, калі яны знішчаюць мірных жыхароў, па лаўры там б'юць і гэтак далей. Ну, але для іх пакуль ядзерка не ўжыта, гэта, маўляў, мы яшчэ цырымонімся з Украінай. Але мне здаецца, што ўсё ж такі у тым жа генеральным штабе расійскім на 5-й год вайны ўжо болей цвяроза, чым у 22-м годзе ацэньваюць сітуацыю, калі яны думалі, што Кіеў за 3 дні, і што калі мы ўвойдзем, дык нашыя калоны будуць там кветкамі сустракаць. Ужо гэтых ілюзіяў у Масквы няма, і таму, улічваючы, што нават на украінскім цяперашнім фронце ледзь-ледзь хапае ресурсаў на гэтыя мясныя штурмы, і ўжо эксперты пагаворваюць, што, магчыма, Пуціну давядзецца нават пайсці на такі непапулярны крок, як новая мабілізацыя, то уявіце сабе, што адкрываецца яшчэ адзін фронт. А Лукашенко ў тым жа тэлеінтэрв'ю Аль-Арабіі шчыра сказаў, што калі што, маўляў, дык не тое, што мы наступаць не зможам, для нас з рускімі будзе праблема ўтрымаць
гэты фронт, што Пуціну давядзецца яшчэ сілы нейкія перакідаць, каб нас тут абараніць. А адкуль узяць гэтыя рэсурсы? Нават калі ўявіць сабе, што Пуцін ідзе на мабілізацыю. Па-першае, гэта для яго нявыгадна, непапулярны крок. Лепей ўсё ж такі за грошы наймаць гэта гарматнае мяса, хоць ужо гэты рэсурс пакрысе таксама змяншаецца. Але нават калі ён мабілізуе яшчэ нейкую колькасць людзей, гэтых мобікаў жа патрэбен час, каб навучыць, каб перакінуць у Беларусь, сканцэнтраваць, даць ім нейкую зброю, тэхніку, там, зладжванне баявое так званае правесці. Гэта ўсё вельмі няхутка, і на гэта ні часу, ні сродкаў на сённяшні дзень, мне здаецца, у Масквы няма. Таму, на мой погляд, вось і ёсць шанец, што ўсё ж такі і Масква не стане падштурхоўваць Лукашэнку да эскалацыі вось у гэты момант. Угу. Добра, тут на 22 чэрвеня такая дата, ведаеце, прыязджаў у Беларусь патрыярх Кірыл. Ці чулі, што сказаў? Ці сачылі за ягоным візітам у Беларусь, не? Ну так, глядзеў загалоўкі, шчыра кажучы, таму што усе гэтыя, ведаеце, гаваркія галовы, спікеры гэтыя маскоўскія, гэта абсалютна цынічныя людзі, гэта той выпадак, калі толькі няшчырыя словы, толькі хлусня вылятае з вуснаў. Ну, гэта тут, сапраўды... Прабачце, я не пра хлусню, дарэчы, я хацеў вам сказаць. Ён сказаў, што ён з'яўляецца... Ну, я працытую. Разумею, што я патрыярх і для русских, і для беларусаў, і для украінцаў. Ну і там церква можа адыгрываць такую ролю значную і так далее. Бо глядзіце, ён же ж мог прыехаць і сказаць: я патрыярх, я разумею, што я патрыярх для ўсіх веруючых. Але не, я патрыярх для русских, беларусаў, украінцаў. Ну, патрыярх Кірыл сёння гэта таксама палітычная сіла. Ну, то бок яны, імперія меціць, як-то памячае тэрыторыю, так? Не для веруючых, а для русских, беларусаў, украінцаў. Дзякую, што яшчэ літоўцаў. Ну, руская праваслаўная царква, яна ж заўжды была і пры цары адной з такіх апораў дзяржавы. Гэта і яшчэ ж там у Першую сусветную вайну за Бога царя і Отечества звалі на смерць салдатаў. Таму гэта заўжды у адной упрэжцы ішло. Кремль і маскоўскі патрыярхат, яны дзейнічаюць аднолькава, і царкоўная гэта ўлада, гэта галіна, так бы мовіць, імперскай улады. Тут нічога новага няма. Ну і прычым праваслаўе, вось менавіта гэта структура, яны заўжды, як вы кажаце, памячалі тэрыторыю. У іх нават ёсць тэрмін кананічная тэрыторыя рускай праваслаўнай царквы. Дарэчы, Беларусь яны ўключаюць у гэту тэрыторыю, хоць Беларусь жа, як вядома, тут шмат каталікоў, даволі шмат пратэстантаў, нават мусульмане ёсць, іудзеі, і гэтак далей. Заўсёды ж было скрыжаванне гэтае усяго. Нават такі храм у нас быў, дзе там 4 рэлігіі. Так, ну але ім на гэта напляваць, яны гэта не ўлічваюць. Гэта таксама, як яны там ва ўкраіне нібыта рускіх людзей абараняюць, хоць там пераважная этнічная большасць украінцы, і калі нават яны па-руску гавораць, гэта не значыць, што гэта частка рускага міру. Увогуле гэта асобная такая тэма, калі пад маркай абароны мовы, калі мова і нацыянальнасць ставяцца. У Беларусі ж, калі ўжо на тое пайшло, таксама большасць размаўляе па-руску, але мы бачым нават на побытавым узроўні, вось калі пачалі сюды ехаць гэтыя рускія, што тут інтэрнэт для іх гэта такі востраў свабоды, і увогуле яны едуць прыблізна як за савецкім часам ехалі ў Прыбалтыку. Я сам памятаю, студэнтам паедзеш у Вільню, там кавы пап'еш, нібыта за мяжой пабыў, хоць без усялякіх візаў. Так гэтыя рускія хлынулі, і вы заўважце, нават рускамоўныя беларусы даюць ім адлуп у сацыяльных сетках, яны абураюцца іх нахабствам, тым, што яны ўсюды там соваюць гэтыя свае рускія рублі і абураюцца, чаму нельга імі заплаціць.
То бок мова і нацыянальная самасвядомасць гэта зусім розныя рэчы. В 2020 годзе таксама я думаю, што пераважна рускамоўныя былі беларусы ў гэтых шэрагах пратэстоўцаў, але гэта быў узлёт менавіта нацыянальнай грамадзянскай самасвядомасці. У нас грамадзянская нацыя і мы беларусы, незалежна ад таго у побыце хто якой мовай карыстаецца. Ну але вось гэтым імперцам, калі вяртацца да вашага пытання, ім на гэта напляваць, дакладней яны разумеюць гэту розніцу, але наўмысна яе замазваюць. А вы думаете, разумеюць? Вас сапраўды разумеюць? Мне падаецца, што часамі што ўвогуле не разумеюць. Ну, на побытавым узроўні так. Я ж вось ужо згадаў гэты прыклад, калі прыязджаюць рускія і тут яны здзіўляюцца, чаму свая валюта у вас, беларусаў, чаму у вас там прадукты праз А, чаму не пісьменныя шыльды такія і гэтак далей. То бок для іх усюды Расія, гэта безумоўна. Але я думаю, што вось гэтыя ідэолагі, людзі ўсё ж такі, якія спецыялізуюцца на гэтых пытаннях, яны вельмі тонка распрацоўваюць усе гэтыя моманты таксама інфармацыйна-псіхалагічных войнаў. І расійская прапаганда, яна ўсё ж такі, трэба аддаць належнае, працуе дастаткова эфектыўна. Хоць на 5-й год вайны ўжо і яна дае збоі, ўжо мы бачым сімптомы, што і ў расійскім грамадстве і стома ад гэтай вайны, і страх. Вось калі яны пачулі, калі вярнулася вайна да іх бумерангам, калі ўжо гэты дым і агонь над Масквой, вось цяпер яны зразумелі, пачынаюць разумець, як кажуць, смажаны певень дзеўбануў. Ну што ж, хто пасеяў вецер, той пажынае буры. Слухайте, але ж мне падаецца і ў Беларусі змянілася ўспрыманне вайны пасля вось удару па аўтобусе з дзецьмі. Ці не змянілася, на ваш погляд? Ці зразумелі беларусы, што адбываецца вайна, і яны у гэтай вайне таксама нейкую частку займаюць? Я думаю, што паступова мяняецца свядомасць. Вось сацыялогія, хоць, канешне, цяпер цяжка праводзіць нейкія даследаванні, але ўсё ж яны робяцца там праз інтэрнэт. Спачатку зафіксавала такі эфект. Спачатку я маю на ўвазе шырокамаштабнай вось гэтай агрэсіі Расіі супраць Украіны. Эфект яднання вакол сцяга такого, што Лукашенко вось спекуляваў на тым, што я гарант мірнага неба, дзякуючы мне, над галовамі беларусаў там гэтыя не лётаюць шахеды, хоць гэта не зусім так, таму што мы ведаем, што і шахеды гэтыя залятаюць, і дзякуй Богу, што дасюль ніводнага смяротнага выпадку не было, але ж мы памятаем, што нават пасярод Мінска ляснуўся адзін дрон, і там цудам ніхто не загінуў. Таму вось гэты імідж Лукашэнкі як гаранта мірнага неба, ён і дагэтуль размываўся. А вось цяпер, дарэчы, калі вяртацца да ультыматуму Зяленскага, да гэтых пагрозаў, тым болей на такую расцяжку паставілі Лукашэнку, што ўсе бачаць, што гэта ніякі не гарант мірнага неба, што яго прыціснулі, што нават пры ягонай гэтай хітрасці і ўменні выкручвацца рана ці позна прыпруць да сценкі, і трэба трымаць адказ за ўсе гэтыя свае нядобрыя справы. Таму мне здаецца, што цяпер вось проста крышыцца ягоны гэты імідж так званага гаранта мірнага неба, і гэты працэс ужо будзе незваротны. Ужо як бы ён не стараўся, беларусы будуць разумець, што вайна побач, вайна дыхае, вось-вось могуць адчыніцца гэтыя дзверы ў пекла, і зусім не гарантам з'яўляецца Лукашенко. І тое, што ён прыцягнуў ядерную зброю і арэшнік, ніяк яму не дапамагае і не абараняе беларусаў, а наадварот ён робіць сваю краіну мішэнню для патэнцыйнага удару ў адказ. А як вам падаецца, вось ці пагадзіцеся вы з думкай Віталія Цыганкова, тое самае, што як бы зараз не ставіліся да палітыкі Лукашенка беларусы ўнутры краіны, але досвед паказвае, што першыя там гадзіны, дні, тыдні вайны, а можа нават і месяцы, якім бы ні было грамадства, яно ўсё ж такі перад атакай звонку яно аб'яднаецца. Мы бачылі, як Віталь піша, гэта адбывалася з рускімі, з іранцамі, з ізраільцянамі, з амерыканцамі пасля 11 верасня. То бок зараз сядзіць Антаніна дзесьці
у Брэсцкай вобласці, кажа, вось, будзе справядліва, калі паляць. А як паляціць, то Антаніна першая встане і скажа, не, ну, все ж таки, ведаеце, все ж таки, мы тут адно, мы тут пад чырвона-зялёным сцягам, это наша краіна. Да? Вось як вам падаецца, якія наступствы для грамадства могуць мець? Ну, зразумела, не абавязкова гэта адбудзецца, але ўсё ж таки патэнцыйна можа быць этой удары з боку Украіны. Ці не аб'яднаецца грамадства ў адзіным парыве падтрымліваць Александра Горача як галоўнага гаранта бяспекі і мірнага неба? Я думаю, что усе не кинутся падтрымліваць Лукашенку, потому что грамадства вельмі рознае. Вось мы кажам про Иран, а мы ж не ведаем, наколькі яны згуртаваліся. Мы бачым, что там ёсць адмарожаныя гэтыя суб'екты, якія узялі рэй. А грамадство, тыя людзі, якія выходзілі на пратэсты, там жа пастралялі толькі 35 000 падчас апошніх пратэстаў. Я не думаю, што яны адразу загарэліся любоўю да гэтага дзікага рэжыму. Просто тая сітуацыя, калі навокал выбухі і страляніна, то яны просто сядзяць, яны напалоханыя. Гэта не значыць, што яны пачалі любіць гэты рэжым. Так жа будзе і ў Беларусі. На частку насельніцтва, канешне, можа гэты эфект згуртавання вакол сцяга падзейнічаць, але я думаю, што тыя, хто выходзіў на пратэсты ў 2020 годзе, тыя, хто быў салідарны з рэйкавымі партызанамі, яны не стануць прыхільнікамі рэжыму. Таму на гэтай хвалі набраць сабе дадатковы нейкі электарат, дадатковых адэптаў Лукашэнку ягонай уладзе не ўдасся. І гэта таксама адзін з момантаў, які прымусіць яго цяпер круціцца як вужа на патэльні. Ну, добра, пачакаем. Што нам застаецца? Чакаем пятніцы? Ці чаго вы чакаем? Яшчэ астатняе пытанне ў мяне... Ой, апошняе. Па-польску ж астатняе. Все, палячыліся, гэта беларусы. Ўсё ж такі учора, ну не учора, 21 чэрвеня, калі не памыляюся, быў такі дзень, калі выйшаў Сергей Тихановскі на волю. Это адбылося год назад. Я чаму памятаю, дзень нараджэння Марыны быў таксама. Я вёў тут адзін эфір, спецэфір. Да. І вось прайшоў год. І зараз Тихановскі публікуе відэа, дзе ён расказвае, як ён у Лос-Анджелесе жыве, збіраецца в універсітэт паступаць, як любіць сваю жонку і ганарыцца і так далее, так далее. Давайте, я хотел бы вас попросить поставить диагноз. Сергей Тихановскі зараз гэта пра палітыку ці ўвогуле не ўжо? Все. Фактычна не, я думаю. І ён у гэтым вось відэа гэта прызнаў. Ён акрэсліў мэты, якія можна сказаць, што гэта такі шлях самаўдасканалення, шлях самарэалізацыі. Ён жа сказаў яшчэ, што кнігу піша, творчасцю займаецца. І тут, ведаеце, я сам каментаваў летась неаднойчы ягоны выхад, ягоныя гэтыя першыя заявы такія, шапка-закідальніцкія, так бы мовіць, вось дайце мне 200 000 еўра, і я буду крышыць гэты рэжым, я яго звалю. Я і тады дастаткова скептычна да гэтага ставіўся, але тут варта зразумець, што чалавек 5 гадоў прабыў у гэтым рэжыме інкамунікада, ён закансерваваўся вось у тых рэвалюцыйных рэаліях 20-го года, калі ён кідаў у натоўп слова, і натоўп адразу рэагаваў, электрызаваўся. І ён думаў, што выйдзе і вось, і дзякуючы сваёй харызме зноў усіх пазаве на барыкады. А няма гэтых барыкадаў. Ён трапіў у той перыяд, калі пануе контррэвалюцыя, і тая сітуацыя, калі супраць-лома няма прыёма. Гэта не значыць, што ў перспектыве не з'явіцца так званае акно магчымасцяў, але гэта ўжо асобная тэма. Факт тое, што кожны час вылучае сваіх герояў. Тихановскі, ён патрапіў у рэзананс з настроямі мас тады ў 20-м годзе. 26-й год ці 25-й, калі ён выйшаў, гэта ўжо зусім іншая сітуацыя, і яна патрабуе іншых дзеянняў. Тихановскі, дарэчы, таксама
паспрабаваў перарабіцца на нейкага стратега, тэарэтыка, пачаў пісаць артыкулы і прапагандаваць шлях фінляндызацыі так званай для Беларусі, але знаўцы тэмы яго разбілі ў пух, і відаць ён зразумеў, што і на гэтай глебе як нейкі эксперт ці тэарэтык ці стратэг апазіцыйнага руху і вызначэння будучыні Беларусі ён вялікіх лаўраў не знойдзе. Так што гэта драма чалавека, які апынуўся ў іншым часе, які перажыў узлёт у 20-м годзе і якому цяпер даводзіцца цяжка, можа пакутліва адаптавацца да новай эпохі, да новых рэалій. Добра. Дзякую вам вялікі за адказы і за ваш час. Вельмі рада вам у этэры. Прыходзьце яшчэ. Дзякуй вялікі, гаспадар Александр. Дзякуй вам таксама. Шчасліва. Александр.